Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Хвала Христу! Вітаю вас! Меня зовут Павел Каралёў, і сёння распачынаем такую аўтарскую серыю, цыкл перадачаў под назвай «Сябры Божай радасці». Мы будем буду распавядаць і пра святароў, і пра міряну, светскіх асобаў, і ўсе яны сведчылі пра Бога, пра Хрыста, і для хрысціяніна вельмі характэрна радасць. Таму і такая назва. І сённяшнюю нашу сустрэчу мы распачнем з незвычайнага чалавека, незвычайная постаць, гэта ксёндз Ян Зея. Наўрад ці шмат хто чуў пра гэтага чалавека, але ён значную колькасць гадоў праслужыў і ў Беларусі, і чалавек, якога пры жыцці называлі амаль святым, ідэальным і нават Божым вар'ятам, шаленцам Божым. Гэта значыць, чалавек быў вельмі аддадзены справе Божай. І пра Яна Зея многія згадвалі нейкія гісторыі важныя. Прыгадаем Яна Паўла II, які яшчэ не быў папам рымскім, ён быў проста біскупам, і наведваў рэкалекцыі ксяндза Яна Зеі і пакінуў такую цытату. «Памятаю, што тыя рэкалекцыі вёў ксёндз Ян Зея, святар з выбітнай індывідуальнасцю». Гэта пра нашага героя сённяшняга. Таксама Уршуля Ледухоўская, святая, настаяцельніца уршулянак, які дзейнічалі ў Беларусі 90 год назад, таксама пакінула наступныя радкі. Ксёндз Зея – гэта вар'ят Божы. Цудоўна працуе, трэба толькі стрымліваць яго, каб ён не змучыўся. Дзе ж служыў гэты ксёндз і якія гады ягонага жыцця? Гады жыцця 1897-1991. Без малага 100 гадоў ён пражыў, і каля дзесятка гадоў ён служыў на Палесе, у Беларусі. Як жа ён апынуўся на Палесе? Гэта вельмі незвычайная гісторыя. Справа ў тым, што ён родам з Мазавецкага ваеводства, з Польшчы, і пасля заканчэння навучання пайшоў служыць у розныя касцёлы Польшы. У тым ліку быў у горадзе Радам. І ў гэтым горадзе здарылася незвычайная сітуацыя. Справа ў тым, што у Яна Зеі ўжо былі перакананні, ён нарадзіўся ў не вельмі заможнай сялянскай сям'і, зведаў голад, зведаў цяжкасці і вырашыў, так скажем, не браць тарыфы на розныя службы касцельныя, або там за вянчанне ці за хрышчэнне. Ён вырашыў, што ахвяруюць тое і добра. На той час іншыя святары працавалі паводле, скажем так, тарыфаў, і адбыўся скандал, бо святары сказалі, што ён дэмаралізуе іншую частку святарства. І Яну Зею прапанавалі або шукаць нейкую іншую дыяцэзію, або не вылучацца і так жа сама працаваць паводле тарыфаў, якія былі. Тут важна сказаць, што тарыфы гэта так бывае і звыклая сітуацыя, але для многіх вернікаў гэта прыводзіла да непаразумення і нават перашкода шляху да Бога. Мы прыгадаем Янку Купалу, нашага класіка, які на ўсё жыццё запомніў, як ксёндз браў, у Купалы памёр брат, а потом памёрла две сестры, і прайшло літаральна там некалькі тыдняў, вельмі кароткі час, і ксёндз узяў плату адну за аднаго чалавека і две за другога. І калі наш Купала запытаўся, так, а што ж было, праца тая самая, час той жа самы, ксёндз не працаваў больш, то ксёндз сказаў, тут была адна галава, а тут я браў за дзве галавы. Такім чынам, для многіх гэта было перашкоды да шляху да Бога. Ян Зея вырашыў шукаць іншую дыяцэзію. І вось, як кажуць, прымаўка, што было б шчасце, ды нешчасце дапамагло, такім чынам гэты ксёндз пачынае працу на Палесе, яго прыняў біскуп Зыгмунд Лазінскі. Вельмі цікавая постаць Зыгмунда Лазінскага, пра яго варта зрабіць асобную перадачу, але скажам толькі тое, што Ян Зея казалі пра нашага святара, што ён такі самы, як біскуп Лазінскі. Ён зроблены з аднаго і той жа
гліны зроблены Зея. Зыгмунд Лазінскі дазволіў працаваць Яну Зею паводле сваіх перакананняў і ў нейкім чынам скандалізаваць духавенства. Варта адзначыць таксама, што яшчэ будучы ўрадамі, дзе паўстала такая дылема, праблема, Ян Зея паводле сваіх такіх перакананняў атрымаў падтрымку людзей. Бо вядома, што адну з начей на будынку прэзбітэрыя нехта з мірянаў, з прыхаджанаў, парафіянаў пакінуў такую надпіс: «Тут жыве добры святар». Такім чынам яны падтрымлівалі Зею. Дзе ж пачала праца Зеі ў нас у Беларусі? Гэта славутае мястэчка Лагішын Пінскага раёна. Сёння гэтае месца славутае сваім касцёлам Петра і Паўла. Касцёл будаваўся ў 1909 годзе, і менавіта там пачаў працу наш святар. Трэба сказаць, што адзін з самых вядомых здымкаў Яна Зеі — это калі ён стаіць каля дзвярэй увахода ў храм, трымаецца за ручку ўвахода. І калі хто будзе ў Лагішыне, то варта праз гэтыя цэнтральныя дзверы не толькі прайсці, але і спыніцца, засяродзіцца, і можна зрабіць такое ж самае фота, як Ян Зея. Трэба сказаць, што у Лагішыне была немалая плебань, дзе жыў ксёндз. Зея, будучы па перакананнях, што навошта яму такое вялікае памяшканне, вырашыў аддаць частку гэтага памяшкання сёстрам святога сямейства. І прыехалі манахіні, якія пачалі служыць з моладзю, дапамагаць моладзі. Варта сказаць, што Зея прыехаў не адзін. Прыехала ягоная маці Канстанцыя, якая дапамагала, але ці падтрымлівала яна яго? Бо трэба сказаць, што Ян Зея чалавек, які жыў паводле Евангелія, а гэта заўсёды так ці іначай крыху могуць быць радыкальныя ўчынкі. У Яна Зеі запыталіся: ці падтрымлівала вас ваша мама? Што ён сказаў? Ён сказаў наступнае: «Ганіла гэта мае ўчынкі. На яе думку, святар павінен жыць інакш. Аднак яна не была перашкодай. І ўсё, што я прасіў, рабіла». Ну вот, бачым, што крытыку зазнаў святар і ад сваёй маці. Тым не менш, ён працягваў сваю дзейнасць. Такое супадзенне, што яшчэ ўрадамі ён чытаў лекцыі з такой назвай «Бедачына з Асізу». Маецца на ўвазе святы Францішак і ягонае таксама такое адкрытае служэнне Господу, дапамога бедным, нямоглым. І тут Ян Зея працягваў гэтае служэнне ў нас у Беларусі. Варта сказаць, што у той час была на Палесе актыўная місія пратэстантаў і перш за ўсё баптыстаў. Калі папярэднік ксяндза Зеі, іншы ксёндз у Лагішыне, скажем так, крытыкаваў пратэстантаў, стараўся забараняць людзям хадзіць на іх служэнне, увогуле нават крычаў, то Ян Зея, сутыкнуўшыся з сітуацыі, што ў касцёл ходзіць вельмі мала людзей, вельмі шмат ходзіць да пратэстантаў, што ж ён зрабіў? Вы можаце зараз самі уявіць сябе на месцы Яна Зеі, падумаць, што б вы зрабілі, чаго б вы трымаліся, што б вы маглі такое сказаць людзям, каб людзі таксама пачалі зноў хадзіць у храм, ужо ў касцёл. Ян Зея вырашыў наступным чынам праводзіць сваю пропаведь. Я цытую Яна Зею. «Першае, што я пачаў рабіць, пацягнуўся да Евангеля. Не штосьці іншае, нейкі чытанне пра Маці Божую, а Евангеля. Яно чыталася не толькі падчас святой мшы, але і на вячэрніх службах, маёвыя службы, Евангелі кожны дзень. І вынік быў ідэальны. Адзначаў Зея, людзі зноўку пачалі прыходзіць у касцёл, слухаць Евангелія. І варта сказаць, што ніколі Ян Зея не крытыкаваў братоў пратэстантаў, не казаў такія нейкія зневажальныя рэчы. Мяне, казаў Ян Зея, баптысты паважалі яшчэ таму, што я ўвесь час казаў пра Евангелія.
толькі гэта, я ніколі іх не папракаў, нават хваліў за тое, што любіць Евангелія, значыць, ёсць добрыя людзі. Пры гэтым ён стараўся указаць на некаторыя, на ягоную думку, неправільныя тлумачэнні Евангелія, але разам з тым, цытата, былі ў іх рэчы у пратэстантаў, якія тлумачылі па-свойму Евангелія, але тое, што яны падкрэслівалі, праўда, любоў, справядлівасць, было правільным і агульным для ўсіх нас. Таму важна сказаць, што Зея ніколі не пачынаў размову з людзьмі, калі сустракалася, не запытваўся, хто ты па вераспавяданню, праваслаўны, каталік ці пратэстант. Ён ведаў, што гэта людзі Божыя, мы ўсе хрысціяне, многія прынамсі, і ён ніколі не дзяліў людзей на вераспавяданне. Трэба сказаць, што праваслаўныя, якія таксама былі ў Лагішыне, атрымалі дапамогу Яна Зея. Справа ў тым, што калі ў мястэчку памёр праваслаўны святар і не было іншага святара, які мог бы чытаць людзям Евангелія ў храме, то Зея прапанаваў, што, цытата, «Таму я з амвоны абвясціў, што пакуль не прыйдзе наступнік, яны, праваслаўны, могуць прыходзіць у наш касцёл, і я буду чытаць ім Евангелія па-беларуску». І от такі даволі унікальны выпадак, калі не беларус чытаў праваслаўным Евангелія па-беларуску. І далей Зея кажа, і я пачаў гэта рабіць. Чытаю кожную нядзелю на імшы перад казаннем на 2 мовах. Маіх сяброў, каталікоў, адзначаў Зея, гэта не вельмі ўзрадавала. Чаму не вельмі ўзрадавала? Бо мы ведаем, што ў той час з апаскай ставіліся нават у касцёлах да беларускай мовы, і таму крытыкавалі Яна Зею нярэдка. Трэба сказаць, што Яна Зею яшчэ ў наш час называюць і выходзяць кнігі з назвай «Невыгодны прарок». Таму што ён казаў пра тыя рэчы, якія не ўсе маглі на той час успрыняць. Таму такі невыгодны прарок служыў на беларускай зямлі. Трэба адзначыць, што калі ён прыязджаў у нейкія аддаленыя месцы, далёка ад храмаў, за 10-20 кіламетраў, то яго чакалі там і каталікі, і праваслаўныя. Цікавыя ёсць звесткі з вёскі Востраў Пінскага раёна. Там з'явілася Зея ксёнз, пасля з'явіліся манахіні-уршулянкі, і вот такія ёсць згадкі. Праваслаўныя таксама вельмі хочуць бачыць отца Зею на Сумоўі, а бацюшка з вострава наўпрост абагаўляе ксяндза Зею. На яго прыезд кажа рабіць генеральныя прыборкі ў сябе. Выходзячы з дому, ён кажа матушцы, каб пільнавала, калі ксёндз Зея прыедзе, адразу яму паведамілі. Вот такая вельмі цікавая сітуацыя. Варта сказаць, што калі у Зеі ужо у такім сталым веку запыталіся, ці адчувае ён штосьці да таго Лагішына, дзе пачаў ён служэнне, ён сказаў, што заўсёды адчувае сувязь з Лагішыным. І для яго была радасцю, што ён змог зберагчы ў Лагішыне старую песню, якая бытавала сярод парафіянаў, якую спявалі ў касцёле, але калі папярэдні ксёндз забараняў гэтую песню, казаў, што яна ўжо не актуальная, гэта нейкія даўнія спевы, даўняя музыка, то Ян Зея, хоць не моцна, як кажа, разбіраўся ў музыцы, але запісаў гэтыя словы, крыху змяніў некаторыя акцэнты, раздаў людзям гэтыя словы і сказаў, што варта спяваць гэтую песню. Паспрабую прачытаць яна па-польску гэтую песню, частку гэтых вершаў па-польску, і пасля такі адвольны мой пераклад на беларускую. Найсвятша Панна в Лагішынскім абразе, в касцёле застае, видячи нам дае, видимы з лзами, к нейсе уцікамы, ховай нас у сына, паненка єдина. У беларускім варыянце гэта будуць прыкладна такія радкі. Найсвяцейша Панна ў Лагішынскім абразе, у касцёле застаецца, бачыць нам даецца, глядзім мы са слязьмі, да яе прыбягаем, схавай нас у сына, паненка адзіна. І вось гэтую песню на старую мелодыю Ян Зея збярог і вельмі радаваўся, калі дазнаўся, што недзе ў 1980-х гадах ягоны знаёмы прыехаў у Лагішын і на дыктафон запісаў тую самую песню, якой
Ян Зея даў другое жыццё. Песня вытрымала, яна перамагла, казаў Ян Зея. Важна сказаць, што у Лагішыне ксёндз пачынае новую такую справу. Калі ранейшы святар стараўся пачынаць службу з таго, што збіраў ахвяру, хадзіў з падносам, і ахвяраванняў было мала, ды і людзі стараліся, скажем так, менш хадзіць у храм у тым ліку, то ксёндз Зея сказаў, што на ўваходзе будуць скрынкі на рамонт храма, на нейкія справы. Хто захоча, можа ахвяроўваць, гэта справа ваша. Ён не кантраляваў збор ахвяраванняў, і на дзіва сапраўды ахвяраванні павялічыліся, з'явілася немала больш фінансаў, і Зея проста даверыўся ў гэтай справе Господу, сказаў, гэта будзе угодна Богу, проста і без прымусу. Цікавы момант, што калі Зея атрымаў гэтыя нейкія ахвяраванні, магчымасць, ён вырашыў зрабіць крок далей. Ён прапанаваў лагішынцам новую справу. Цытую: «Давайте зробім тое, што было ў першай парафіі ў свеце. Кожны раз, калі члены Іерусалімскай абшчыны збіраліся на набажэнства, яны заўсёды думалі пра тое, што дзесьці нехта знаходзіцца ў нястачы і патрабуе дапамогі. Мы таксама павінны гэта рабіць. Грошы, якія вы ахвяруеце, пойдуць на дапамогу самым бедным людзям парафіі. Каму? Вырашыце самі». І вось у беларускім мястэчку наш, можна сказаць, ксёндз Зея прапаноўвае, як першыя вучні Хрыста, як апосталы, першая парафія ў Іерусаліме аказваць дапамогу самым бедным. Як вы думаеце, што атрымалася? Ці выйшла гэтая сітуацыя, ці былі поспехі? Трэба сказаць, што ахвяраванняў у выніку значна паменшылася. І ксёндз сказаў, што ён прайграў у гэтай справе, прызнаў сваю памылку. А калі на пытанне, чаму так, яму парафіяне адказалі: «Усе мы бедныя, ксёндз, ахвотна аддаем на рамонт ці ўпрыгожванне касцёла, але не жадаем збіраць грошы на суседзяў». Вот такая сітуацыя была ў 1930-х гадах у Лагішыне. Разам з тым, лагішынцы не былі людзьмі такімі сквапнымі, і калі быў у Лагішыне калека, вельмі чалавек нямоглы, яны вырашылі па чарзе аказваць яму дапамогу, даваць поўны пансіён. Кожны дзень новая сям'я дапамагала гэтым людзям. Але вот так вот праз храм ахвяроўваць, дапамагаць іншым бедным людзі не вырашыліся. Трэба сказаць, што ксёндз Зея ствараў немала, так скажем, нязручнасцям манахіням-уршулянкам, якія пачалі служыць у 1930-х гадах на Палесе. Гэта быў вельмі іх добры сябра, яны яго падтрымлівалі і дапамагалі. А ў чым жа незручнасць? Усё проста. Бо Ян Зея па ўспамінах аддаваў усё, што меў жыхарам. Уласныя боты, вопратку, дзесьці нават ложак аддаў, бялізну. І, канешне, уршулянкам трэба было гэтыя рэчы аднавіць святару, зноўку яго забяспечыць. Таму пэўныя незручнасці даволі такія мілыя былі. Варта сказаць, што, канешне, дзе служыў Ян Зея, дзе ён бываў? Ён бываў па ўсім Палесе. Гэта быў і Пінск, Лагішын, гэта быў Брест, гэта быў Моталь, Моладава Іванаўскага раёна сённяшняе, Іванава, Навагрудак, Любча, вёска Востраў і дзесяткі іншых мясцінаў. Ксёндз абыходзіў гэтыя месцы, таму што самі парафіяне часам не маглі дайсці да касцёла, бо гэта бывала далёка, а Палессе славутае сваімі надвор'ем, павадкам ці вот нейкімі іншымі такімі прыроднымі з'явамі. І таму Ян Зея сам ішоў да людзей. Трэба сказаць, што важны момант гэта былі рэкалекцыі. Гэта былі сустрэча з парафіянамі, гэта былі нейкія лекцыі. І каб дамагчыся гэтых лекцыяў, трэба было браць пэўны дазвол ваяводаў.
Забаўная гісторыя адбылася ў Навагрудку. Там ваявода Вацлаў Бернацкі, які, дарэчы, напісаў даволі незвычайную кніжку з назвай, якая магла ксяндза, ну так скажем, напружыць. Назва была «Д'ябал пераможца». І вось у гэтага ваявода трэба было браць дазвол на лекцыі. Адбылося гэта все дастаткова міла і нават анекдатычна. Як толькі я ўвайшоў у будынак, узгадвае Янзея, я ўбачыў, што па лесвіцы стогнучы ідзе сам ваявода. Я падышоў да яго. «Ксёндз да мяне? Калі ласка». І гэты кульгаючы чалавек пачаў з цяжкасцю падымацца наверх. Казаў, што нейкі боль ахапіў яго. «Не магу ўжо вытрымаць. Можа, я іншым разам?» «Не, калі ласка, не трэба. Ксёндз, напэўна, мае пра мяне горшае кепскае меркаванне за маю кнігу. Магу вас запэўніць, што я веру Бога больш, чым многія святары», казаў гэты ваявода Бернацкі. Я прыйшоў прасіць ваяводу на рэкалекцыі. «Бачыш, ксёндз, я не ведаю, як будзе з часам». Ён не ведаў, ці сам атрымаецца ў яго наведаць. А анекдатычная сітуацыя была ў тым, што калі яны ішлі, і кульгаючы ваявода папрасіў дапамогі ксяндза, і у абдымку шоў з ксяндзом, той яго падтрымліваў, дапамагаў, а ўсе чыноўнікі, усе бачылі, як святара узяў пад руку сам ваявода, і ў выніку усе чыноўнікі самі прыйшлі на гэтай рэкалекцыі слухаць ксяндза, бо гэта той чалавек, які сябруе з ваяводай, бо так ваявода яго прыабняў. Ну, не ўсе, можа, здагадаліся, што ваявода кульгаў тады, у той момант. Што варта сказаць яшчэ пра Яна Зею? У Польшчы некалькі год назад выйшаў фільм, які, можа быць, хтосьці бачыў, хто не бачыў. Называецца ён «Зея. Не забівай нікога ніколі». Гэта пра тое, што наш герой меў моцныя перакананні, і калі ён станавіўся такім святаром у арміі, мусіў ісці в армію служыць, дапамагаць, спавядаць, то гэта была і другая сусветная вайна, гэта было яшчэ варшаўскае паўстанне, гэта была яшчэ вайна 1919-20 года, то Янзея, як невыгодны прарок, як нязручны прарок, прапаведваў тое, што ёсць у запаведзях, не забіваць нікога. І гэта зведаў ён шмат непрыемнасцяў, яго выклікала начальства, казалі, так гэта ж нашы ворагі, як ты можаш да такога заклікаць, гэта ўсё апраўдана, але Янзея быў перакананы ў сваім. У другую сусветную вайну ён нават спавядаў прадстаўнікоў варожай арміі, за што ён зведаў, канешне, ад свайго уласных жаўнераў таксама крытыку і вялікія нараканні, але ў гэтым быў Янзея. Трэба сказаць, што Янзея сам меў непростыя такія праблемы са здароўем, і ў 1973 годзе яму усталявалі кардыятрэнажор, такі сімулятар сэрца. Разам з тым, калі ў 1980-х гадах у Польшчы адбываліся розныя грамадскія падзеі, такія палітычныя падзеі, і трэба сказаць, што Янзея заняў сваю, хоць чалавек нямоглы, чалавек мае праблемы са здароўем, але ён заняў сваю такую прынцыповую пазіцыю і абараняў рабочых, быў такі камітэт абароны працоўных, ён абараняў гэтых людзей. Ён сказаў, што удзел у гэтай дзейнасці лічыў сваім элементарным хрысціянскім абавязкам, вынікаючым з загаду нашага збаўцы Езуса Хрыста: «Я быў у вязніцы, і вы наведалі мяне». Таксама ён казаў, што вось гэтую дзейнасць ён лічыў выкананнем простых настаўленняў Хрыста. Я далучыўся. Таму Янзея не быў у баку ад тых грамадскіх падзеяў, якія адбываліся ў 1980-х гадах у Польшчы. Трэба сказаць, што Янзея ўжо у сталым веку меў выгляд прарока з такой вялікай сівой барадой, і уршулянка Яніна Сабат казала, ейныя радкі зачытаем: «Янзея рабіў на мяне ўражанне вялікага святога прарока з доўгай белай барадой, з вялікай пашанай служыў святую імшу.
А кожная споведь у ксяндза Зеі была вялікай духоўнай падзеяй. Кожны раз пасля службы я старалася не забыць нічога з пераказанай навукі. Дагэтуль памятаю ягоныя словы: Бог ёсць любоў, Бог ёсць святасць. Варта таксама сказаць пра Яна Зею, што назва кола прыяцеляў Божай радасці, гэтую назву прыдумаў менавіта Ян Зея для розных арганізацый, якія ствараліся ў той час, хрысціянскіх арганізацый. Ян Зея таксама стараўся рэарганізаваць жыццё касцёла. Ягоная прапанова была рэарганізаваць парафіяльнае жыццё такім чынам, цытата, каб спачатку была створана адна узорная парафія, вядучая найгалоўнае такіх у сацыяльных адносінах. Гэта будзе месца навучання для клерыкаў семінарыі. Ніхто не атрымае парафію без практыкі сацыяльнага служэння. Гэта была цэлая прапанова Яна Зеі. І у гэтым служэнні павінны былі адыгрываць важную роль міряне, звычайныя людзі. Цытата: парафіяне павінны былі быць місіянерамі, яны, людзі свецкія, потым вандравалі бы і абуджалі той самы дух і ў іншых месцах. Трэба сказаць, што Яна Зею заўсёды прымалі вельмі хораша, бо адчувалі, што гэты чалавек Божы чалавек. Такая цытата: увесь народ на чале з панам кіраўніком просіць пра ксяндза Зею, кажуць, што ніколі ў жыцці не сустракалі такога мудрага святара і адчуваюць да яго асаблівую сімпатыю. Такі святар можа шмат. Варта сказаць, што, як прыгадвалі сёстры уршулянкі, Ян Зея усім распавядаў пра пана Езуса, пра ягоную добрую вестку, пра Бога і пра чалавека. Такім чынам гэты святар быў для ўсіх. Можа быць, калісьці паўстанне пытанне бетыфікацыі, далучэння да ліку святара Яна Зея, мы не ведаем, мы паглядзім, але тое, што гэты чалавек служыў і на беларускай зямлі, для нас асабліва важна. Будзем памятаць пра запаветы і пра служэнне незвычайнага ксяндза, святога, як пра яго казалі сярод людзей, прарока невыгоднага, але нават такога вар'ята Божага Яна Зею. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.